Вітаночки ад электра на сувязі. Мы тут вырашылі зрабіць такі відос трендавы, як робяць усе электрамонтажнікі. Ходзяць па аб'екце, расказваюць, што тут нарабілі. Мы вырашылі таксама. Тут у нас такі вельмі вялікі аб'ект. Абавязкова пра гэта трэба расказаць. Да? Давай, рассказывай. Што у нас тут? Шчыточак, 4 аўтамата, 5. Трохфазная розетка. Чаму зрабілі падразетнік? Таму што яна будзе накладная. Каб яе, гэты провод не вытыркаў са сцяны, мы вырашылі яго застосаваць у падразетнік і ўжо вывесці ў саму гэту розетку на 380. Тады! Расказвай, ці ты будзеш маўчаць? Табе сорамна ці што? Так, тады яшчэ звычайныя розеткі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 блокаў па 2 розетачкі. Вырашылі іх разбіць на 3 розныя фазы. І каб яны паміж сабою чарагаваліся. Фаза С, потым ідзе фаза С, потым ідзе фаза Б, і там фаза Б, фаза А, фаза А. Каб, так бы мовіць, нагрузачка шла больш-менш раўнамерна. Ну і 4 аўтамат – гэта асвятленне. Пасадзілі яго на фазу А, бо яна ось там будзе стаяць сцелаж, і здаецца, што карыстацца яе будуць мала, таму каб больш-менш она таксама была нагружана аднолькава з усімі астатнімі розетачкамі, на яе павесілі асвятленне. Уключаецца праз 2 клавішы. Адна будзе асобная і 2 вось гэты, там дзе пятля і дзе свяцільня зараз загарэлася. Ну і яшчэ адзін выключальнік будзе дзеля таго, каб звонку зрабіць які-небудзь пражэктар, які будзе свяціць на выезд. Да, ой, такі складаны аб'ект. Тады. А што тады? Усё, блин. Подписано. Подписали. Промаркировано. Людзі не блыталіся. Ну і ўсё, здаецца. Все запад. Да, заштрабіліся ўсё ў гарызонт, таму што сцяжкі тут будзе мінімальная колькасць, яна, можна сказаць, не будзе. Замазалі за сабою штрабу. Дарэчы, гэта, між іншым, гэта гібридная сумесь гіпсава-цэментная, некі там прадаецца цяпер матэрыял, які можна набыць. Это тынкоўка. Як яна там называлася, ты не памятаеш? Короче, некі гібрид гіпсава-цэментная, таму што мы не ведаем, ці будзе атаплівацца гэты гараж, і каб не выключыць усякія рызыкі, каб вы ж ведаеце, што ў вільготных памяшканнях гіпсавую тынкоўку не раюць ужываць, лепш цэментную. А за таго, што цэментная, так сабе мажацца, мы ўзялі такую гібридную, каб было магчымасць умазаць гэты шчыточак, бо мы з Сашкай стараверы, мы шчыт звычайна ніколі не садзім на пену, а толькі уклеиваем на тынкоўку. Таму выбралі менавіта вось гэту вось рэч. Я калі знайду фотку, як она называецца, то уставлю. А калі не знайду, то просто паверце на слово, просто пашукайце. Ёсць такая гібридная. Каштуе, канешне, яна занадта шмат даражэй, чым звычайная, але гэта таго варта. Вось, замазалі штрабіну і прыйшлі ў шчыток. Свет падняліся наверх на драўлянай балкі праз металарукаў у ПВХ абалонцы. Ось, парзаканцывацелі. Дзесьці тут будзе выхад, но там уже як-нибудь он падрэжацца. Пяцелька таксама. Всё ці не? Што яшчэ раскажам? Мы просто упершыню гэта робім. Для нас гэта такі першы досвед, мы не зведаем, што яшчэ расказваюць звычайна гэтыя вось хлопчыкі, якія ходзяць па чужых хатах і паказваюць, якія яны малайцы, колькі яны круцілі там дроту. Мы тут дроту, канешне, накруцілі мінімальна, але з душою і аддана. Вы ж яшчэ запытаецеся, чаму умазалі падразетнікі, калі на сценах няма тынкоўкі, толькі голая сцяна з гэтага блоку. А ўсё ад таго, што здаецца, тут будзе лофт-гараж. Тут проста ці шпатлёўкай зверху пройдуцца, ці проста як-нибудь там адразу будуць фарбаваць. Таму замоўнік папрасіў адразу умазваць падразетнік. І нават калі там затынкуецца, сказаў, што будзе мінімальны слой ад таго, што, як вы бачыце, сцены тут зложаны ідэальна. Таму слой тынкоўкі будзе невялічкі. Таму так ці інакш, я спадзяюся, ўсё будзе добра. Павесілі часовыя вось гэтыя вось розетачкі і выключальнік, каб можна было карыстацца. Зараз заклеім шчыток.
шчыток спецыяльнай картонкай, якая ідзе ў камплекце. Ну яшчэ паверх вось сюды скотчам налепім і будзе, напэўна, прыгажосць. Ну все, вось такі вось невялічкі агляд. Калі каму патрэбна электрыка, звяртайцеся, зробім нармальна, без всякіх гэтых вашых забабонаў пра тое, што як патрэбна, як не патрэбна. Зробім так, каб яна працавала і працавала вельмі доўгія гады. Все, адзё, кошачкі. Эй, скажи что-нибудь хлопчикам? Пока. Что, обязательно после всех наших этих действий мы заклеиваем щиток, дабы последующие работники штукатуры не вымазали наш щиток и автоматику. Да, таму што шчыток мы збіраем на этапе чарнавога монтажу, і ён, так бы мовіць, ужо чыставы варыянт мае, і каб вось той унутарны пластрон не запаскудзілі, мы заклеиваем. Дарэчы, спецыяльна этот Окошечко. окенца, да. Вот включил. Угу. Выключил, когда надо. Все, красота. Ну, как практика показывает. Это срывается и погнали. Таму заўсёды усе канцы у падразетніках ізалюем. Таму што вы разумееце, кругом адныя балбесы. Таму, каб выпадкова нікога не забіць, мы заўсёды перастрахоўваемся. В такім варыянце здаем электрыку, і яна поўнасцю працаздольна. Все. І довольны, едзем да хаты, што яшчэ адзін кліент застаўся шчаслівым.